Алесь, вітаем вас. Першыя асацыяцыі са словам дызайн гэта мода і тое, што імкліва мяняецца. Ці можна сказаць, што факультэт дызайну Беларускай акадэміі мастацтваў самы мабільны і здольны рэагаваць на змены жыцця? Факультэт дызайну дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва, ён падраздзяляецца на 7 кафедраў, таму вялікі шэраг магчымасцей і вялікая колькасць дзейнасці, і ўсё гэта называецца дызайнам. Таму у гэтым свеце не можна быць немабільным. Першы, хто рэагуе, у прынцыпе, на нейкія змены, неважна якія, культурныя, палітычныя, гэта дызайн. Яшчэ найперш гэта і эканамічны від дзейнасці. Спецыялісты нашага факультэту, яны павінны таксама думаць не толькі пра мастацтва, але ж і пра эканамічны эфект і пра чалавека, каб яму было зручна, каб яму было прыгожа, так, і яшчэ вельмі добра, каб яму гэта было даспадобы і можна было купіць. Што тычыцца беларускіх дызайнераў, якімі вынікамі іх распрацовак мы карыстаемся? На сённяшні момант у Акадэміі мастацтв нават выкладчыкі, которые у нас выкладаюць на кафедры прамысловага дызайну, Даніла Сіднёў і Ігор Салав'ёў маюць вялікія дасягненні ў галіне прамысловага дызайну. І, напрыклад, новы трамвай у горадзе Мінску, а зараз ужо і ў Маскве, і ў Санкт-Петербурзе, іншых гарадах, гэта менавіта яго распрацоўка. Акрамя гэтага, калі браць галіну прадуктовага дызайну, апошняе такое дасягненне – спецыяльная тач-клавіатура Prestigiо, которая заняла ажно 4 вельмі прэстыжныя ўзнагароды Red Dot Design Award. Гэта праца дызайнера Ігора Салав'ёва, нашага выкладчыка. Гэта своеасаблівы Оскар у галіне дызайна. Таму нашы распрацоўкі таксама займаюць ўзнагароды і не толькі знаходзяцца на Беларусі, але ж і па-за мяжой. Ці можна ўбачыць дызайнерскія рэчы на выставах, дзе адзначаецца іх не толькі утылітарнасць, але і творчы падыход? Сапраўды. Іншы бок дызайну – гэта такі кірунак, як арт-дызайн. Нашы студэнты вельмі шмат удзельнічаюць у розных мерапрыемствах. Гэта апошнія праекты «Ліхтарт», «Пастулат», который арганізоўваў Беларускі саюз дызайнераў. І вельмі цікава удзельнічаць у такіх праектах, таму што там трапляюцца і рэчы, которые робяцца прамысловасцю, і абсалютна фантастычныя рэчы, которые з'яўляюцца сапраўды помнікам мастацтва эпохі і проста цікавым арт-аб'ектам. З арта потым дыктуюцца некаторыя тэндэнцыі фарміравання на будучыню, і каляровыя тренды, і там светлавыя тренды. Наколькі я разумею, абітурыентам кафедры мець выключна мастацкае мышленне недастаткова. Розная сітуацыя. Некаторыя абітурыенты прыходзяць на нас нават са школы, которые хадзілі на курсы ў Акадэміі мастацтваў, которые цікавіліся дызайнам і гэтак далей. Ёсць таксама з мастацкіх вучылішч, каледжаў да нас вельмі шмат паступаюць. Но на факультэце створана асабістая такая тэхналогія ўжо больш за 50 год. Падрыхтоўваем спецыялістаў у галіне прамысловага дызайну і, в прынцыпе, усе да другога, трэцяга курса, яны ўсе ўжо маюць, скажам так, магчымасць выраўняцца і асвоіць прабелы сваіх ведаў. Мы шукаем па ўсёй рэспубліцы нашы таленты, ездзім, калі каму цікава, яны звяртаюцца да нас, хочуць у нас вучыцца. І я лічу, што наша таксама адно з дасягненняў тое, што вучыўшыся ў Акадэміі мастацтваў, напрыклад, наш выпускнік ужо Васіль Гурыновіч, праходзіў замежныя стажыроўкі, яшчэ на 4-м курсе ён паступіў у магістратуру ў італьянскі СПД. Таму я лічу, што наша адукацыя, яна абсалютна канкурэнтназдольная на сённяшні момант. І хто хоча вучыцца, ён можа гэта рабіць. Сярод выкладчыкаў кафедры шмат сталых ды вопытных. І мне падаецца, што сплаў маладосці ды вопыту і надае той самы належны эфект. Наша кафедра займаецца падрыхтоўкай ужо на працягу 50 год. І тыя выкладчыкі, которые стаялі ў вытокаў, захавалі гэтыя традыцыі і яшчэ ў нас выкладаюць. І з гэтым вопытам таксама прыходзіць моладзь, якая выкладае, якая мае пэўныя дасягненні. І гэта такі цікавы сімбіёз. Алесь, дзякую вам за размову і за эстэтычную асалоду ад самых звычайных рэчаў.